Сёння ў нас у гасцях цудоўная дзяўчына, паэтка, перакладчыца Наста Кудасова. Наста Кудасова, паэтка, перакладчыца, у перыядычных выданнях друкуецца з 1999 года. Аўтар кніг паэзіі «Лісце маіх рук», «Рыбы», «Маё невымаўля». Уладальніца заахвочвальнай прэміі часопіса «Дзеяслоў» у 2003 годзе, намінацыя «Дэбют» і прэміі беларускага пэн-цэнтра «Кніга году» 2016. Атрымлівала стыпендыю імя Магдалены Радзівіл для пісьменніцы і перакладчыц у 2018 годзе. У 2019 годзе стала лаўрэаткай першага фэста Владзіміра Караткевіча. Наста, у гэтым праекце ўдзельнічала ўжо шмат народу. І вы, па сутнасці, атрымалася, што адзінае, хто прыехаў да нас не з Мінску. І мне цікава, вось, лірыкам прасцей дзе быць, як вы думаеце, у сталіцы ці недзе за яе межамі? Вось гэты ўнутраны стан гармоніі, ён адпавядае таму месцу, у якім вы жывеце? Пытанне важнае для мяне. Мне сапраўды дзіўна пачувацца, немагчыма пачувацца сабой у сталіцы, у нашай. Я сюды прыязджаю, і на мяне заўсёды адразу нешта цісне. Я тут пражыла 6 гадоў, колькі вучылася, і здавалася б, можна было ўжо і прызвычаіцца, там і сябры, і нейкія вуліцы знаёмыя. Тым не менш, я ўвесь час адчувала сябе так, нібыта мяне закінулі там на нейкую працу, у нейкі праект, які скончыцца, я мушу потым вярнуцца кудысьці дадому. Вот там, дзе я зараз жыву, у Рагачове, там я адчуваю, што я дома. Там мне комфортна, там мне спакойна, там мне пішацца. Тут, не знаю, я заўсёды заціснутая. Но тым не менш, я ведаю, што вы сюды рэгулярна ездзіце, таму што у вас тут нейкія сябры перш за ўсё. І вось сябры, да якіх вы ездзіце, гэта творчыя людзі, навол вы падтрымліваеце творчыя кантакты? Ці ёсць нейкая супольнасць думак, ці гэта такія пасядзелкі, сустрэліся, папілі кавы? Вось ці ёсць нейкі суплёт думак? Гэта больш такія пасядзелкі. Не, ёсць сярод маіх сяброў і людзі творчыя, якія таксама пішуць, але сказаць, што у мяне ёсць нейкая тусоўка, да якой я сябе адчуваю, прыналежнай, то, напэўна, не. Всё-такі я неяк больш сябе чужой адчуваю тут. Нягледзячы на тое, што я з усімі знаёмая і стараюся з усімі сябраваць, неяк усіх разумець там. Тым не менш, мае сябры гэта збольшага там, з кім мы вучыліся разам у універсітэце, нейкі такі. У нас ёсць пісьменнікі, якія скардзяцца, што вось мяне не прымаюць тусоўку. І я разумею, што па вялікім рахунку у гэтым ёсць сэнс, таму што нейкія агульныя ідэі ёсць у таго творчае пакаленне, з якім ты стартаваў, і нейкія мець стасункі карысна. Вось, вам бы хацелася мець нейкую такую суполку, адзінадумцаў, нешта такое, каб былі свае паплечнікі адзін. Ці вы інтраверт па натуры? Па-перша, я все-таки інтраверт па натуры, і з другога боку, мне падаецца все-таки надуманым існаванне нейкай такой адзінай тусоўкі, таму што я все-таки, хоць я так і сама па сабе, зараз я ўсіх ведаю з учаснікаў сваіх. Я ведаю, што вы са старэйшымі пісьменнікамі сябруеце. І я не адчуваю, што ёсць нейкая такая там патаемная нейкая ложа, дзе все тусуюцца, і нешта такое адбываецца, куды цябе мусяць прыняць. Проста, магчыма, сапраўды ёсць там пэўны набор людзей, якія там транслююць пэўныя каштоўнасці, і падаецца, што яны ўсе ў нейкай адной лодцы плывуць. Але мне здаецца, што гэта надумана, калі я чытаю, сапраўды, як некаторыя кажуць, што мяне не прымаюць. Мне ад гэтага крыху смешна, мне здаецца, гэта недарэчна. Прынамсі, на творчасць это наогул не павінна ўплываць. Ніяк не ўплывае на творчасць, усё як пісалася, так і пішацца, і, ў прынцыпе, калі мне трэба тут прыехаць з кімсьці сустрэцца, схадзіць на нейкі фестываль, то я магу заўсёды гэта зрабіць, калі мне хочацца. А як так атрымалася, навол, што вы закончылі рускае аддзяленне філфака, а сталі вядомай беларускай паэткай? Як адбыўся гэты пераход? А перахода ніякага не адбывалася. Я прыехала ў Мінск ужо беларускамоўнай і ўжо пісала па-беларуску, тады ўжо друкавалася. Я друкавалася яшчэ са школы. А паступіла на філфак як бы выпадкова, можна сказаць, таму што гэта была алімпіяда. Тады яшчэ былі алімпіяды, паводле которых можна было, можа і зараз ёсць, не знаю, можна было паступіць без экзаменаў ва ўніверсітэт. І мяне залічылі на рускае аддзяленне, таму што так атрымалася, што я па рускай мове больш неяк удзельнічала, мне настаўніца была, якая мяне рыхтавала. Я залаты медаль атрымала, і ўсе прадметы нармальна ведала, але неяк з рускай мовай літаратуры, так проста склалася. Я ездзіла на гэтыя алімпіяды,
Вот, я перамагала, і вот у гэтым 11 класе, вот апошнім таксама там у мяне было месца на рэспубліканскай алімпіядзе, потым нас у БДУ запрасілі на іх гэтую мясцовую алімпіяду. Там таксама было нейкае месца. І нас залічылі, і я была такая разгубленая, тому што я не збіралася на рускі філфак паступаць, але падумала, што раз мяне залічылі ў Мінску, БДУ, я тады ўвогуле ў Мінску была, можа, там адзін раз у жыцці. Для мяне гэта было такое нешта важнае, далёкае і ну, сапраўды, нейкая такая вышыня, што я падумала, ну, не варта ўжо паступаць кудысьці яшчэ, можа быць, гэта лёс, вот раз уже мяне ўзялі, трэба неяк гэта прыняць. І пайсці на гэты рускі філфак, і першы, канешне, год-два я там, ну, я ўсё думала, што мне трэба на беларускую філалогію перавесціся, таму што, ну, я размаўляла на беларускай мове, мне вот карцела вот у нейкую такую беларускую плынь, але потым праз пэўны час, павучыўшыся там, я зразумела, што ну, в прынцыпе, не істотна. Тому я магу пісаць, як хачу, размаўляць, як хачу. У мяне файная кампанія, у мяне класныя выкладчыкі на рускім аддзяленні былі. У прынцыпе, атрымаць усе веды я магу і там. І неяк так склалася, што вот я засталася на гэтым рускім. Вы вельмі рана пачалі вот якраз вот у той час, калі вучыліся, вы ўжо былі ў беларускамоўнай тусоўцы літаратурнай, таму што я помню вас там на розных імпрэзах, на нейкіх такіх паці, якія былі ў выдавецтве Логвінава, і вы вельмі так часта. Але вы ніколі і нават у той час не адносіліся ні да Бомбамліта, там, ні да іншых. А чаму не хацелася разам выступаць? Вот зараз я бачу, часта вы выступаеце там, напрыклад, у каверні Грай, там нейкіх зборках, да? А тады гэта неяк не так. Ці это быў іншы час, ці проста не хацелася? Мне здаецца, тады быў ўсё-такі іншы час, тады не так шмат было вот гэтых такіх тусовачных мерапрыемстваў. Ну і я ўсё-такі тады не адчувала сябе паэтам. Я нават ну, вы не могла так выдали книжку, я помню. Ну, книжку я выдала уже, когда вот 5-й курс заканчивала, я тогда уже... Ну, так это 5-й курс, это вельми рано. А так я кудысьці ходила, там с кимсь знайомилась, недзе читала свои верши. Але, ну, я не могла нават уявіць, там, што вот я там на сцэне і разам з гэтымі людзьмі. То бок для мяне пісьменнікі гэта быў нейкі іншы разрад. А я просто такая дзяўчынка, якая прыехала ў сталіцу вучыцца, якая таксама нешта там піша. Ну, а зараз ужо адчуліся дарослы, у вас вот некалькі прэмій, вот там... Давялося адчуць сябе дарослай, таму што калі не пачнеш адчуваць сябе дарослай, тады жыццё неяк ідзе абы-як. І таму недзе ўнутры я ўсё адно ўсяго і ўсіх баюся, да, і вот гэтая дзяўчынка там ёсць, такая неабароненая, але, ну, я ж цяпер ужо маці, і мне трэба ўсё-такі, ну, мець нейкі твар дарослай жанчыны, вот, і таму я стараюся ўпісвацца. Ну, і, можа быць, сапраўды, ўсё-такі вот гэтыя прэміі, яны як бы, разумею, што гэта нейкая такая умоўнасць, да? Ну, таму што, ну, умоўнасць, прэмія, тут было такое ж, тут было іншае, да, вот тут далі таму, а гэтаму не далі. Тым больш, ты пішаш верш у адзін перыяд, кніга выходзіць у другі, а прэмія наогул у трэці. Я разумею, што гэта вельмі умоўна. Там ёсць вельмі класныя пісьменнікі, якія не атрымлівалі ніякіх прэмій, але гэта зоркі для мяне. Вот. І тым не менш, вот гэтае нейкае такое прыняцце, яно ўсё-такі паспрыяла таму, што я перастала сябе моцна саромецца. Вот нейкія такія прэміі, што запрашаюць, там чакаюць. Ну вот калі вы сказалі, вот ёсць пісьменнікі, якія зоркі. Вот хто для вас зоркі? Вельмі цяжкае пытанне, я яго не люблю, калі мне яго задаюць, і я заўсёды баюся, што я кагосьці забуду назваць. Гэта вот такое, калі пачынаеш называць прозвішчы. А мы вернемся і назовем яшчэ раз. У кожным інтэрв'ю гучаць розныя імёны іншыя, таму што ты вот, ну, зараз чытаеш кагосьці аднаго, да называеш і забываеш кагосьці вельмі важнага для цябе. У розныя перыяды райла розныя. Вот бывае, там звяртаюцца, я кажу, вот там чытайце Касцюкевіч, там класна. Потым мне пэўны час праходзіць уже там, ну читаешь кагосьці іншага, да. Ну, любіце, напрыклад, пісьменніц аднаго з сабой полу, вот, да, вот як адносіцеся да творчасці жанчын? Жанчыны-паэты, жанчыны-празаікі. Ну, я, шчыра кажучы, можа быць, я крамольную думку скажу, але я не надта для сябе падзяляю жанчыны, там не жанчыны, мне не важна, хто піша гэтую кніжку, галоўна, каб яна вот мне супадала. Але, ну, мне здаецца, у нас вельмі моцная жаночая літаратура. Калі ўжо так казаць, да, і пераходзіць, то все-таки, ну, у нас классная. Марыка Мартысевіч, там ёсць Таня Недбай, да, ёсць тая ж там Алена Брава. Памятаю, Марія Роўдаш напісала файную кнігу, але як заўсёды у нас вот пагаворыць, да потым яно знікае, там Ганна Севярыніч зараз гучыць, да. З паэтак, ну і Ганна Комар мне падабаецца. Многія маладыя, хто там літаральна па адной кніжачцы выдаў, яны вельмі, ну, файныя, тая ж Крысціна Бандурына. У нас шмат, калі так пачаць, Вольга Гапеева. Да много у нас класных беларускіх паэтак, і ўсе вельмі розныя. А вот паэты-мужчыны хто?
Ваше пакаленне больш чытаеце ці старэйшых, ці класіку? Хто першы на розум прыйдзе, значыць, той самы блізкі, Не напэўна. знаю, адразу прыйшоў на розум Хаданович, я не пэўнена, што ён самы блізкі, прынамсі, ён самы вядомы. Ну, ён Ну, гэта напэўна, там заслугоўвае, так. Нехляев, я ведаю, што вы ў Мгм. добрых адносінах, Так. таму што ён уручаў вам там, да, вот неаднойчы прадстаўляў вас. Вось, чыталі яго от апошнюю рэч пра каханне? Так. Ну, ён такі вельмі класічны, але мне гэта блізка, такая класічная літаратура, нават, можа быць, больш блізкая, чым там некаторыя сучасныя. Ну, прынамсі, па форме, калі казаць. А наогул, як вы лічыце, от наша літаратура, яна класічная ці ўжо авангардная? А мне здаецца, як бы яно ўсё зараз варыцца, а ўжо час потым пакажа, што застанецца. Тут на фоне, от, як бы вы глядзелі з нас, ну, от, згледзячы еўрапейцаў, як бы вы яе ацанілі? Вот, якая яна ў цэлым? Я не вялікі знаўца еўрапейскай паэзіі, але мне чамусь здаецца, што мы ўсё-такі больш класічныя яшчэ, чым яны. А не хацелася нічога такого авангарднага супер напісаць, вот такога? А мне ўвогуле не хацелася нічога пісаць. Яно, вот, калі яно трэба, яно пішацца. Вот, хочаш ці ты не хочаш, не надо. Вот Вот, фізіялагічны дай-ка я працэс. напишу. Да. Вот мне бывае, часам читаешь кнігу, і так і бачиш, як вот аўтар такі сел і думае, дай-ка я напишу. І гэта адразу, ну, робіць літаратуру нейкай, ну, скажем, не той, што надуманай, ну, гэта іншы кшталт літаратуры, да? Вот мне цікава тая, якая дыхаецца, якую вот, чалавек надыхаў, і ты адчуваеш, што ён як бы не хацеў, ён мусіў, вот я з яго вот гэта выйшла так, у такой форме, у кагосьці верлівар, там у кагосьці класіка. Я помню, мы с вами говорили неяк в интернете, да, и я сказала, что я не люблю пафос. А вы сказали, что вам, наоборот, его не хапает, потому что вы стаміліся от іроніі. Ёсць такое. Так, мне здаецца, што гэта такі час, калі ўсе пазбягаюць пафасы і сыходзяць у нейкі сарказм, іронію, так, да, у нейкі такія паўадценні, вот што як бы вот час вот таких прамаўлення таких прыгожых, пафасных і вельмі простых рэчаў, як бы ён, ну, ён не прайшоў назаўжды, але ён вот на пэўны час, да, вот постмадэрнізм у нас гэта трошку забіў. І, ну, мне вельмі не хапае простых рэчаў. Але, мажліва, не хапае не пафасу, а шчырасці, таму што вось Можа быць, такога... можа быць, у дадзеным, да, выпадку гэта сапраўды неяк так супадае, што калі ты шчыры, то ты, ну, вот можаш сказаць, там, я кахаю, да, і гэта не будзе гучаць неяк там пошла і банальна, да. Я вот ведаю назвы ваших кніг, да, вот там «Лісце рук», там «Рыбы», «Маё не вымаўля». Яны ўсе неяк звязаны з тэмай маўчання. Вось вам цяжка пераадольваць сябе, каб вось выплёскваць гэтыя эмоцыі, якія ёсць на паперу. Якраз такі у паэзію выплёскваць гэта не цяжка. Вот гэта якраз тая вот ступенька, якая вот вельмі блізкая да маўчання. Як бы, калі ты ўжо вот сходзіш у паэзію, ты ўжо лічы наблізіўся да таго вот першаснага, да? Вот маўчання, дзе ты вот замаўчыш. Гэта вот тая нота, вот, якая вот мусіць вот весці туды, да невымоўнага. Мне цяжка бывае проста ў жыцці гаварыць. Хто мяне ведае, што я магу проста не здымаць слухаўку, напрыклад. Я вы же говорили, што інтраверт. Да, я не магу часам проста прамаўляць словы. Але вот друкавацца, вот ёсць жа, ну, як бы розныя стадыі, да? То есть вот паміж тым напісаў верш, да? І нейкая ступень гранічная шчырасць, вот як у вас у многіх вершах, асабліва у апошняй кнізе, ось, да? Ёсць напісаў, але паказаў там блізкім, напісаў, альбо выдаў кнігу, напісаў і выйшаў на сцэну. Вось як вы ўсё ж пераадольваеце, таму што вы часта выступаеце гэта. Што рухае от гэтым трэба паказваць, трэба выходзіць, от гэтае пераадоленне, яно за кошт чаго? Ведаеце, я ў пэўны проста перыяд пачала пісаць такія вершы, якія абавязкова мусяць быць камусьці паказаныя. То бок, калі прыходзіць нешта такое, што ты не можаш паказаць, магчыма, гэта, ну, не варта. Вот, трэба ствараць такія тэксты з таго, што там у табе адбываецца, каб можна было іх і публікаваць, і чытаць потым. Таму, ну, да, вот у гэтай кнізе «Маё не вымаўля» там былі нейкія такія тэксты, якія мне было вельмі цяжка агучваць, цяжка проста, немагчыма. Цяпер вот за ўвесь гэты час усё, што напісалася пасля, вот уже на новую кніжку, мне здаецца, там ужо няма такіх тэкстаў, якія я не магу агучыць. Іншая справа, што бывае такі настрой, чытаеш нейкую інтымную лірыку, бывае больш такі настрой, нейкі там філасофскі, чытаеш нейкія іншыя тэксты, але я ўсе іх магу прачытаць. А наогул нехта з празаікаў вам блізкі? Ну, беларускіх, рускіх, я не ведаю.
Ну, Я просто не уяўляю, каго б вы маглі чытаць вось з беларускіх. Я скажу, каго магу чытаць з беларускіх. Вот можна чытаць Марыю Вайцішонак. Так. Вот гэта той выпадак, калі як бы гэта паэзія ва ўсім. Часта гучаць нейкія абсолютно нецікавыя мне рэчы, гучаць нейкія імёны, якія ну просто ўзяў кніжку і не можаш дачытаць до конца. Вот, а тут такая важная, важкая, можа быць, все-таки чытача таксама трэба выхоўваць неяк, каб ён быў гатовы успрымаць. Але тут яшчэ няма, мне здаецца, падтрымкі пісьменніцкая пісала рэцэнзію пра Марыю Вайцішонак. Для мяне, напрыклад, ясна, што это адна з самых яркіх кніг года. Ну, так, безумоўна. Для мяне я б сказала нават, што яна найлепшая. Ось, і пасля я не бачыла ні аднаго творчага чалавека, акрамя вас і сябе, які пра гэта загаварыў. І я не магу зразумець, чаму, таму што вось якасна это, ну, гэта рэальна глыбокая літаратура. Ну, я думаю, што, на жаль, мы маем такую сітуацыю, інфармацыі вельмі шмат, вот гэта інфармацыйнае поле забівае нейкія такія вот галасы асобныя, і на паверхню ну, выходзяць тыя, хто просто сам пра сябе шмат кажа. Вы ж таксама у нас тонкі лірык, як, дарэчы, Марыя Вайцішонак, якая піша вершы. Але ў вас жа атрымліваецца быць вядомай? Вас пазнаюць, да? Я не ведаю, як это атрымаецца. Як это атрымаецца? Вот, я не знаю. Мне здаецца, што гэта, можа быць, ад Фейсбука і пайшло. Дарэчы, як з'явілася ў Фейсбуку. Это ў мяне нарадзілася дачка, вот другое дзіця, і мне было вельмі адзінока тады. І з'явіўся гэты Фейсбук, я там пачала шукаць нейкіх старых там знаёмых сяброў, якія там не засталіся пасля таго, як я з'ехала з Беларусі. Вот, і я пачала туды нешта выкладаць, і пачалі з'яўляцца чытачы, мабыць, вот гэта... Ну, я помню, як ішла ваша апошняя кніга, і яна просто ўсе хацелі, і я бачыла, як у Фейсбуку там замаўлялі. Я не магу сказаць, што я рабіла нейкую там, што ў мяне была нейкая піар-кампанія, там я нешта сабе прадумвала. Я не ведаю, чаму так атрымалася і чаму хтосьці не можа гэтага зрабіць. Праўда, не ведаю. Ну, мне здаецца, свет несправядлівы часта. Тыповы вот ваш чытач, ён які, як вы яго сябе уяўляеце? Вот, жанчына, мужчына. Дзякуй Богу, няма тыповага чытача. Вот яны ўсе розныя. То бок гэта не то, што вот... Ну, жанчын больш павінна ж быць, да? Ўсё ж у вас вельмі многа інтымнага, пачуццёвага. Здаецца, жанчын больш, але мужчыны таксама. Таксама любяць вершы гэта, і ў асноўным, мне здаецца, любяць за адчуванне прыроды. Вот апошні з паштовак, што мне даслала адна чытачка, да? Там была там, са словамі падзякі за вот гэта тонкае адчуванне прыроды. І мне здаецца, вельмі часта людзі якраз такі, можа быць, большасць просто гарадскія, больш пісьменнікі. А я не таргачу. Вот, і можа быць, таму што вот я там, я па-іншаму адчуваю свет, і можа быць, ім гэтага не хапае, правда? Ну, я не ведаю, чаму. Я думаю, что все ж не в этом справа, потому что у нас тысячи письменниц молодых, симпатичных, жыве поза межамі Мінска, і такой вядомасці у іх няма. А як вы лічыце, от ваш чытач, ён такі тыповы для беларускай літаратуры ці не? Ось мне здаецца, што тыя людзі, якія там, ну, напрыклад, выстройваюцца ў чаргу да Мартыновіча, і ў чаргу да вас гэта розныя, ну, і сацыяльныя групы, і, скажем, інтэлектуальныя групы. Яны, перш за ўсё, розныя эмацыйна. Вось ваш чытач, ён такі выключны, вы адчуваеце, што з ім трэба, ну, помніць, холіць і лелеяць яго? Я не думаю, што мой чытач той же, што чытач Мартыновіча таго ж, допустим, да? Вот, але мне здаецца, ну, мае чытачы таксама ін такія, як сказаць, класічныя чытачы беларускай. Ну, мне здаецца, у нас наогул са знакам якасці, так што я якраз, мне здаецца, тут все. Вот. Раней, калі іх было менш, то мне здавалася, што я вот усіх ажно вот ведаю і памятаю. Там кожны, хто напісаў нейкі ліст, там кожнага ведаеш па імені. Цяпер да майго сораму я разумею часта, што я ўжо проста не ведаю тых людзей, якія там бывае вітаюцца, падыходзяць. Я просто ўжо не пазнаю ці не памятаю імёнаў. Мне гэта таксама не вельмі падабаецца. Ну, я спадзяюся, што многа іх стала, а не таму, што у вас праблемы. Так, іх стала многа, сапраўды. І, ну, гэта, мабыць, добра, што іх многа. Мне здаецца, увогуле, што людзям заўсёды будзе патрэбная літаратура. Кажуць, што там дзеці перасталі чытаць, што людзі перасталі чытаць. А паэзія? Мне здаецца, не перастануць чытаць і будуць чытаць. Ну, проста увогуле адсотак людзей, якія праз паэзію ўспрымаюць свет, ён невысокі заўсёды быў ва ўсе часы, я думаю. Прычым як чытачоў, так і тых, хто піша. Так, і я думаю, што і цяпер ёсць шмат тых, каму когось патрэба пісаць, і тых, у когось патрэба
читаць і вот праз чужую паэзію нешта пражываць. Але я ведаю, што вы не толькі у нас паэтка, але яшчэ і перакладчыца. Вось у апошнім дзеяслове я бачыла якраз пераклады вашай Веніаміна Блажэннага. А раскажыце, чаму такі выбар і ці будзеце вы прадаўжаць гэтую дзейнасць? Ну, я б не назвала сябе перакладчыцай, таму што хтось вельмі такі сціплы. Сціплы пакуль быў, нават не скажу слова праект. Гэта было нейкае пакліканне. Вот якраз з Блажэнным гэта было вот такое вот адчуванне, што гэта такі мой паэт, і ён жыў тут у нашай краіне, ён тут пісаў, ён вельмі наш па духу. Мне хацелася, каб ён быў Але больш вельмі не беларускім. падобны на вас, дарэчы. Вось у яго ўсё ж гарадское мысленне. Гарадской. Ну і тэхнічна ён не вельмі падобны, але ў нейкім светапоглядзе, у нейкім вот адчуванні, можа быць, Бога і еднасці з усім жывым, ён все-таки вельмі мой. Просто, магчыма, гэта фармальна выглядае крыху па-іншаму ў ягоных творах. Я з ім пазнаёмілася, калі вучылася на філфаку і пісала працу па сучаснай беларускай рускамоўнай паэзіі. У меня была такая актуальная праца. Вот. І там я пазнаёмілася з гэтым імем тады, і ён мяне вельмі ўразіў, таму што я пісаў усё жыццё, там просто такая тонна тэкстаў, і яго не друкавалі, але было зразумела, што сапраўдны паэт, таму што ён просто не мог не пісаць кожны дзень. І цікава, што ён пісаў прыкладна аднымі і тымі ж словамі, вельмі простымі, яго такія простыя рыфмы, часам нават банальныя. Але ўсё гэта настолькі жывое і кранальнае, такое моцнае. Карацей, ён проста мяне ўзрушыў, мяне ўсё ў галаве там перавярнулася, таму што я ж была такая філалагіня, мне ж падабаліся там нейкія там плыні, там нейкія там прыёмчыкі класныя, там чым больш вывучаеш гэта літаратуразнаўства, тым больш цікава было паглыбляцца ў фішкі нейкія. Што добры густ гэта прастата. Так. А ён паказаў, што не трэба ніякіх фішак увогуле, што можна вот такой простай мовай у 20 стагоддзі пісаць пра тое ж самае важнае, і ў цябе вот будуць гэтыя дрыжыкі. І мне гэта вельмі моцна ўразіла, так што я нават, памятаю, не змагла пісаць больш ніякую там кандыдацкую, нічога. Я просто зразумела, што я не хачу займацца раскладаннем літаратуры на вот гэтыя складнікі. Вы закончылі магістарскую? Магістарскую скончыла, і ўсё, і потым на гэтым неяк у мяне А калі раптам вось не можа быць такой сітуацыі, што вот раз і вершаў не будзе, да? Вось можа такое здарыцца? Ці можа, я так гэта гатовая, што будзе што-небудзь іншае тады. І можа быць, гэта будзе не філалогія нават, а нешта іншае зусім. Няма жадання вы займацца перакладчыцкай дзейнасцю? Ну вот я кажу, што гэты вопыт быў вельмі ўдалы. Вось няма жадання заняцца перакладчыцкай дзейнасцю, ну як вельмі многія вашы калегі? У мяне было такое жаданне, таму што я разумею, што гэта класная справа займаць свае паўзы. Калі табе самому не пішацца, ты можаш вот просто, каб не губляць нейкую такую тэхніку сваю, перакладаць іншых. Але ў мяне не вельмі атрымліваецца. Вот у мяне атрымліваецца толькі сваё. Як бы я пражываю гэта як сваё. Я магу рабіць там, што хачу. З іншымі я не магу сабе дазволіць рабіць, што мне хочацца. Я ўвесь час баюся, я як бы мушу азірацца, а калі, допустим, паэта ўжо няма ў жывых, я не ведаю, на каго мне азірацца. Чамусь з Блажэнным у мяне было такое адчуванне, што ў мяне нейкая індульгенцыя ёсць, што ў мяне ёсць гэтае права, што я яго вот вельмі добра ведаю, і што я магу рабіць, там, мяняць, ствараць свой сусвет, і ён будзе тоесны. Недзе там вам дадзены дазвол. Дадзены дазвол нейкі. Чамусь вот я так адчула. А калі за іншых бяруся, я часта туплю, я раблю нейкі такія паўзы, і я не знаю, як рабіць там тут ці там, і разумею, што я не маю права паступіць па-свойму. Ну, карацей, я вот не адчуваю, што я перакладчык, які мае права перакладаць іншых пакуль. Але Блажэннага я раблю далей. Мне там вот выйшла, па-моему, 13 тэкстаў у дзеяслове. Я яшчэ перакладаю зараз, і мне все-таки хацелася б, каб нейкая кніжачка выйшла. А свае вершы як рыхтуеце? Што-небудзь новае такое вот? Я ўжо даўно падрыхтавала, я ўжо хачу гэтую новую кніжку. Але, па-першае, як яна будзе называцца? Ну, пра назву пакуль не буду казаць. Яна ў мяне ёсць, але у мяне з той кнігай было такое ж самае, што вельмі доўга была адна там назва нейкая, потым нейкая другая, а потым я ўвогуле заблыталася, і ў выніку ў самы апошні момант выйшла гэтая назва «Маё невымаўля», якую прапанаваў Андрэй Хаданович, рэдактар, і я адчула, што вот яна мусіць быць. Цяпер таксама баюсь казаць, таму што, можа быць, у працэсе падрыхтоўкі ўсё зменіцца. Як бы яно і гатова ўжо, але зараз нейкі такі час у Беларусі і ў душы,
пераломны, што я не магу нічога зараз рабіць. Я вот чакаю чагосьці. А во што упіраецца? Трэба падаць у выдавецтва ці сказаць сабе, што кніжка гатовая. Як для вас гэты працэс ідзе? Сказаць сабе, што яна гатова, і тады адразу можна ісці ў выдавецтва. Таму што усе тэксты ж даўно, як я раблю, я ўсе раздрукавала, выразала, і іх трэба так вот скласці ў кніжачку. Я не магу ў камп'ютары пабачыць кніжку, там у мяне все асобнымі файламі. А каб скласці кнігу, мне трэба, каб я вот гартала старонкі, адчувала, што вот гэта мусіць быць тут, гэта тут. Я так заўсёды раблю, да, я іх раздруковаю, раскладаю і потым сижу збіраю. Ну а там уже верстальнік будзе рабіць гэта. А ёсць нехта, хто вот вырашае, дапамагае гаворыць вот так ці не так, вот так лепш. Ёсць нейкі такі чалавек, да якога вы... І ў асяродку няма такіх вот, каго б вы маглі там, ну, прытуліцца, умоўна кажучы, сказаць, каб... Нет? Я часам прымаю нейкія парады. Ёсць людзі, ад якіх я прымаю парады, якія для мяне важныя. Але это не так, каб вы... А не так, каб я написала кніжку, там прыйшла там і сказала, вот, трэба нешта з гэтым рабіць. Все-таки я так, мабыць, сама па сабе. А пра што яна будзе? Ну, там будзе ўсе новыя апошнія вершы. Всё маё. Всё маё, да, яно ўсё недзе друкавалася, яно ўсё было там у дзеяслове, у верасні, там, што ў маладосці, як бы... Ну, это по-ранейшаму такая лірычная споведь сучасніцы. Я думаю, так. Яно будзе адрознівацца ад таго, што было там. Фармальна, я думаю, што гэта будуць крыху іншыя тэксты. Ну, мне здаецца, што фармальна яны павінны быць трохі больш шчаслівейшымі, калі можна так сказаць. Яны больш спакойныя, скажам, будуць. Калі гэта ёсць шчасцем, то, можа быць, сапраўды, я стала больш спакойнай. Мне падабаецца мая самота, я вот з ёй зжылася, вот, што я такая. Мне ўжо гэта ўсё не раніць, там нейкія там знешнія там пакуты, нейкія няшчасныя стасункі. Гэтага нічога ў мяне зараз няма. І я магу прыслухоўвацца да больш тонкіх рэчаў. Таму так. Я і прырода, я і культура, я і дзеці. Так. Сапраўды, это вялікі пласт для жанчыны, і як бы казаць, што тут нешта абмежаванае не даводзіцца. Мне застаецца пажадаць творчага аплёну і развітацца. Усяго добрага. Дзякуй.